стояла высоко над зямлёю. Капітан Мікалай Гастэла на чале сваёй эскадрыллі прымаў удзел у вялікім паветраным баі. Як заўжды, упэўнена вёў ён свой баявы самалёт. Недалёка ад лініі фронту гарэла падпаленая фашыстамі вёска. У полі каля сажалкі ў садах паміралі людзі. Бой зацягнуўся. Сярод залацістых палёў і зялёных садоў вузкую стужкай слаўся ўнізе гасцінец. Рухалася калона нямецкіх машын з пяхоты, цыстэрны з бензінам. У адным месцы грузіліся варожыя танкі, грузавікі. Рух на дарозе спыніўся. Сюды накіраваў сваю машыну Гастэла. Вось ён зрабіў разварот і пачаў зніжацца. Але ў гэты момант снарад варожай зеніткі трапіў у бензінавы бак самалёта. Машыну ахапіў агонь. Твар апаліла полымя. Што рабіць? Выратаваць самалёт нельга. Тады Мікалай Гастэла цвёрдай рукой накіраваў свой самалёт уніз туды, дзе спынілася ў беспарадку калона фашыстаў. У самую гушчу вялікага скопішча танкаў, аўтамашын, зенітак і цыстэрна з бензінам упаў яго ахоплены полымем самалёт. Страшэнны выбух скалыхнуў паветра. Высока ўзняўся скуп зямлі, жалеза і дыму. Нямецкія танкі з салдатамі ўзляцелі ўгару. Потым ускінулася да неба і ахапіла ўсё навокал вялізнае полымя пажару. Так загінуў у агні Мікалай Гастэла, сын беларускага народа, першы герой вялікай айчыннай вайны, бесстрашны лётчык